Беларусі імаверна затрымалі Александра Шакуціна, буйнога бізнесоўца, блізкага да Лукашэнкі. Паводле інфармацыі, якую атрымала выданне «Наша Ніва», гэта адбылося яшчэ на пачатку тыдня. Ні крымінальны артыкул, ні змест абвінавачванняў супраць бізнесоўца невядомыя. Сам ён, на думку журналістаў, можа утрымлівацца ў СІЗА КДБ. Суразмоўца «Нашай Нівы» распавёў, што прынамсі з 7 кастрычніка Александр Шакуцін не начуе ўдома. Паводле яго справаю бізнесоўца займаецца дэпартамент фінансавых расследаванняў і звязаная яна з падаткамі і вядзеннем справаў на Амкадоры. У яго было два такіх вялізных праекты. Першы – гэта ягоная імперія машынабудаўнічая Амкадор, якая залезла ў вялізныя даўгі, якія зараз мусіць вяртаць дзяржава. А другое – гэта будаўніцтва шматфункцыйнага комплекса Шантер-Хіл у Мінску, які таксама будаваўся на ільготны кітайскі крэдыт, які зараз трэба таксама вяртаць дзяржаве. Я думаю, што можа быць проста у Лукашэнкі лопнула цярпенне ў дачыненні да свайго няўдалага пратэжэ. Александр Шакуцін быў уласнікам машынабудаўнічага холдынгу Амкадор. У пачатку 2000-х ён не толькі ўзначаліў раду дырэктараў прадпрыемства, але і атрымаў кантрольны пакет акцыяў разам са сваімі непальскімі партнёрамі. Такі кар'ерны скок для былога лекара-хірурга забяспечыла сяброўства з Лукашэнкам. Дзякуючы гэтым сувязям Амкадор мог атрымліваць крэдыты паводле льготных ставак, як дзяржаўнае прадпрыемства, хаця дзяржаве належала толькі каля 7% акцыяў. Дарэчы, за падтрыманне рэжыму ў Менску Шакуцін трапіў пад заходнія санкцыі. Аднак сёлета ў сакавіку Лукашенка адабраў у Шакуціна Амкадор ды перадаў яго пад кантроль Белазу. Пасля Лукашенка заявіў, што прадпрыемства знаходзіцца ў складаным становішчы у выніку дзеянняў минулага ўладальніка. У канцы чэрвеня новым генеральным дырэктарам Амкадору прызначылі былога міністра прамысловасці Александра Яфімова. Чарговая спроба запалохаць беларускія незалежныя медыі. У абноўленую базу вышуку Міністэрства ўнутраных спраў Расійскай Федэрацыі ўключылі 10 белсатаўцаў. Агулам у ёй больш за 20 працаўнікоў белсату. Нягледзячы на гэта, мы працягнем працаваць і даваць праўдзівую інфармацыю. Што ж да базы вышуку, у ёй шмат імёнаў прадстаўнікоў дэмакратычнай супольнасці і агулам 5000 беларусаў. Падрабязней Уладзіслаў Корсак. У расійскі вышук абвясцілі яшчэ 10 журналістаў і супрацоўнікаў нашага тэлеканалу. Галоўная рэдактарка Белсату Аліна Коўшык, якая і сама з красавіка знаходзіцца ў вышуку расійскага МУС, назвала гэта выпадкам трансмежных рэпрэсіяў супраць прадстаўнікоў СМІ. Мы выступаем рашуча супраць рэпрэсій, супраць нашых журналістаў, супраць вольнага слова. Мы разумеем, што тое, што зараз чыняць беларускія ўлады і расійскія ўлады, гэта незаконна. Я спадзяюся, што міжнародныя арганізацыі, як Інтэрпол, звярнуць увагу на тое, што зараз робіць Беларусь рукамі Расіі. Сапраўды, у расійскую базу нашыя суайчыннікі трапляюць на запыт рэжыму Лукашэнкі пасля абвяшчэння іх у вышуку Беларусі. Падставаю для гэтага мае быць заведзеная крымінальная справа. За апошнія паўгода МУС Расіі пачаў шукаць яшчэ 1180 беларусаў. Акрамя журналістаў Белсату базу папоўнілі нашыя калегі з іншых выданняў, беларускія дэмакратычныя палітыкі, прадстаўнікі экспертнай супольнасці, былыя палітвязні, праваабаронцы і нават дзеячы культуры, вольныя купалаўцы Зоя Белахвосцік, Александр і Валянціна Гарцуевы ды Крысціна Дробыш. Дадалі і кіраўніка народнага антыкрызіснага ўпраўлення Паўла Латушку. Гэта дадатковая, вельмі значная пагроза. Вельмі важна, якім чынам будзе дзейнічаць Інтэрпол у гэтай сітуацыі. Адпаведную камунікацыю я накіраваў у адрес нацыянальнага прокурора Польшы і міністра ўнутраных спраў Польшы. Агулам цяпер у расійскай базе вышуку больш за 5000 беларусаў. Спраўдзіць наяўнасць сваёй асобы ў ёй можна на сайце выдання «Медіазона Беларусь». Калі вы знайшлі сябе ў базе вышуку МУС Расіі, але жывяце ў дэмакратычных краінах і адчуваеце сябе ў адноснай бяспецы, усё роўна будьце пільнымі. Магчымыя неспадзяванкі. Лукашенковский режим будет в любом случае пытаться подать такого человека в розыск Интерпола и не только. В том числе Лукашенковский режим будет использовать все возможные
все возможности для того, чтобы исказить на самом деле запрос в тот же самый Интерпол, чтобы создать максимальные проблемы человеку, находящемуся за рубежом. Мацвей Купрэйчык рэкамендуе таксама прытрымлівацца правілаў лічбавай гігіены, не публікаваць свайго рэальнага адрасу пражывання, нумара тэлефону ды аккаунтаў у сацыяльных сетках. У Беларусі ж асобаў са спіску вышуку можа чакаць арышт ці канфіскацыя маёмасці, візіты міліцыянтаў ды супрацоўнікаў спецслужбаў да сваякоў. Ціск на беларускую дэмакратычную супольнасць працягваецца і ў іншых фарматах. Гэта і пагрозы, гэта і шантаж, і спробы вербавання, гэта і нават спробы забойства, напады на актывістаў. Калі беларусы атрымліваюць такія пагрозы, вельмі важна адразу інфармаваць адпаведныя праваахоўчыя органы, каб яны бачылі гэты маштаб гібрыднай вайны, якая вядзецца супраць гэтых краін і супраць нас з вамі. Цягам гэтага года зніклі без следу два заўважныя дзеячы беларускіх дэмакратычных сілаў, якія працуюць у замежжы. Няма канкрэтыкі пра лёс былой старшыні каардынацыйнай рады Анжалікі Мельнікавай. Яна перастала выходзіць на сувязь у сакавіку. Хутка міне 2 месяцы, як знік былы дыпламат і сябра фонду беларускай спартовай салідарнасці Анатоль Котаў, чый след абрываецца ў Турэччыне. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Ва ўсесветны дзень псіхічнага здароўя, які адзначаецца сёння, беларускія спецыялісты звярнулі ўвагу на праблемы псіхікі ў крызісных умовах. Паводле звестак, каля 3–4% насельніцтва Беларусі цярпяць на трывожныя дэпрэсіўныя разлады. Прычым назіраецца рост захворванняў сярод людзей сталага веку. Акрамя таго, эксперты РНПЦ псіхічнага здароўя канстатуюць рост колькасці дзяцей з аўтызмам і сіндромам дэфіцыту ўвагі. Тлумачаць гэта паляпшэннем дыягностыкі. Адмыслоўцы таксама адзначылі, што перажыты грамадствам востры групавы стрэс падчас пандэміі COVID-19 выклікаў у часткі людзей зніжэнне разумовых здольнасцяў і праблемы з памяццю. Медыкі заклікаюць да пільнасці і своечасовага звароту па дапамогу для засцярогі ад псіхічных разладаў. Прафілактыкаю паслужыць і здаровы лад жыцця. Дэмакратыя залежыць ад людзей, якія асмельваюцца выступіць, нягледзячы на сур'ёзную рызыку. Гэта словы старшыні нарвежскага нобелеўскага камітэту з нагоды прысуджэння Нобелеўскай прэміі міру. Сёлетняй лаўрэаткай сталася лідарка венесуэльскай апазіцыі Марыя Карына Мачада. У чым дзейнасць яе і значнасць яе дзейнасці? А таксама, чаму яна абышла амерыканскага прэзідэнта Дональда Трампа, які неаднаразова казаў, што заслугоўвае прэміі міру. Настя Печенькова. У нарвежскім Осло ўручылі Нобелеўскую прэмію міру. Сёлета яе лаўрэаткаю зрабілася венесуэльская апазіцыянерка Марыя Карына Мачада. Нобелеўскую прэмію міру за сваю нястомную працу дзеля рэалізацыі дэмакратычных правоў народу Венесуэлы і барацьбу за справядлівы і мірны пераход ад дыктатуры да дэмакратыі. Мачада – адна з самых вядомых палітычных апанентак рэжыму Нікаласа Мадура. Летась падчас выбараў жанчыне не дазволілі зарэгістравацца кандыдаткай на прэзідэнцтва. Тады ж лідары венесуэльскай апазіцыі атрымалі прэмію Сахарова. Цяпер жа нязломнасць Марыі Карыны Мачада ў барацьбе за свабоду народу Венесуэлы адзначылі асобна. Боже мой, ну у мяне няма словаў. Што ж, вялікі дзякуй. Але я спадзяюся, вы разумееце, што гэта рух, гэта дасягненне цэлага грамадства. Я толькі адзін чалавек. Я дакладна гэтага не заслугоўваю. Боже мой. Сёлета на Нобелеўскую прэмію міру прэтэндаваў таксама Дональд Трамп. Ягоныя шансы букмекеры ацэньвалі прыкладна на 3%. А сам палітык неаднаразова заяўляў, што ён годны кандыдат. Бо, маўляў, спачатку свайго прэзідэнцкага тэрміну закончыў мінімум 6 войнаў, сярод якіх канфлікты паміж Арменіяй і Азербайджанам, Індыяй і Пакістанам, а таксама вайна ў сектары Газа. Назіраючы за бягучымі стасункамі адміністрацыі Дональда Трампа з Венесуэлай, што нібыта там мусіць хутка нават пачацца нейкае варванне, альбо вайна, альбо нейкая такая гарачая фаза канфлікту, гэта нават можа ўспрымацца як нейкі шылчок па носе, то бок вось ты прыпыняеш войны, а мы прысуджаем прэмію чалавека вось з краіны,
з якой у тебе зараз вельмі такія складаныя стасункі. На думку эксперта, непрызнанне Нобелевскім камітэтам не паўплывае на дзейнасць Трампа ў якасці пасярэдніка ў вайне Расіі з Украінай, а таксама медыятара ў вызваленні расійскіх і беларускіх палітвязняў. Бо амерыканскім лідарам, на думку аналітыка, кіруюць у першую чаргу не міратворчыя амбіцыі, а ўласныя інтарэсы. Калі Дональд Трамп вырашыць у пэўных накірунках паляпшаць свае торгова-эканамічныя стасункі альбо нешта яшчэ, ён можа ісці далей па вызваленню альбо по дапамозе пэўным групам альбо апозіцыйным колам з некаторых краінаў. Усяго на Нобелевскую прэмію міру сёлета намінавалі 338 асобаў. Сярод іх шведская экаактывістка Грета Тунберг, прэзідэнт Украіны Уладзімір Зяленскі, удава расійскага апозіцыянера Алексея Навальнага Юлія Навальная, а таксама беларускі палітык і палітвязень Мікола Статкевіч. У 2021 Статкевіча прысудзілі да 14 гадоў калоніі паводле шэрагу палітычных артыкулаў. Сёлета ў верасні палітык апынуўся на свабодзе паводле дамовы паміж ЗША і Лукашэнкам. Аднак пасля адмовіўся пакідаць Беларусь і зноў быў заключаны пад варту. За кратамі дагэтуль застаецца і нобелеўскі лаўрэат 2022 года, палітзняволены праваабаронца Алесь Бяляцкі. Настя Печенькова, Белсат.